У Кришеві открылася новая вытворчасць. На мясцовым філіале хлебабулачнай кампаніі «Дамачай» запрацавала лінія па вырабе кукурузных палачак. Кітайская тэхніка, 5 новых працоўных месцаў і план на рэалізацыю прадукцыі на ўсходзе Магілёўшчыны і ў памежных раёнах Расіі. Крычаўская лінія па вытворчасці кукурузных палачак другая ў хлебабулачнай кампаніі. Добра працуе, прадукцыя мае збыт. Таму другая лінія адкрылася ў Крычаве, адкуль прадукцыю можна будзе накіроўваць і ў памежныя расійскія раёны. Весь проект будет стоить где-то 600 тысяч, это новых денег, или 6 миллиардов по-старому. И, значит, деньги, пока вот мы все перевооружение это делали за счет собственных средств. Будем привлекать кредиты банков. Наша задача иметь стабильное товарное производство, новые виды внедрять продукции и сохранять коллективы, а по возможности создавать новые рабочие места. Адметнасць папулярнага ва ўсе часіны дзіцячага ласунку ў тым, што гэта безглютэнавы прадукт. На вытворчасць менавіта такіх прадуктаў, запатрабаваных ва ўсім свеце, робіць у перспектыве стаўка ўся кампанія. Рэалізацыя хлебабулачнай прадукцыі скарачаецца, але расце попыт на кандытарскія вырабы. У крычаўскім філіяле палачкі будуць складаць пятую частку ад агульных аб'ёмаў вытворчасці. Должна быть какая-то перспектива, и нужно думать о будущем, потому что сегодня рынок практически переполнен продукцией, и нужно шагать в ногу, и тогда успех обеспечен. Лінія паспяхова запущена, і гості цырымоніі адкрыцця убачылі першую прадукцію. Лінія будзе вырабляць 12 тонн кукурузных палачак на месяц. Конечно, хорошее производство. Главная новинка для нашего района. Я думаю, будет пользоваться спросом не только у наших жителей, у нашего города, но районов, может быть, Беларуси и не только, за рубежом. Гэтая новая вытворчасць невялікі, але складнік агульнага руху ў межах праграмы развіцця паўднёвага ўсходу Магілёўшчыны. Крычаўскі раён адзін з 7, дзе дзейнічаюць прэферэнцыі для бізнеса. Вытворчасць будаўнічых матэрыялаў, дрэваапрацоўка, фермерства развіваюцца найбольш. Мы считаем, что, конечно, в рамках этого указа мы движемся и будем двигаться, и в дальнейшем будем открывать новые предприятия. Сегодня, вот, буквально на следующей неделе, будет серьезный разговор с китайскими инвесторами по выращиванию грибов. Ілона Іванова, Миколай Соболев, новини региона.